Усім прывітанне, гэта Еўрарадыё, пры мікрафоне Марыся Вайтовіш. У сакавіку ўлады выпусцілі маштабны гід па дзяржпатрымцы бізнесу. 80 старонак абяцанняў падатковага раю. На паперы ўсё выглядае як эканамічны цуд. Нулявыя стаўкі, мільярдныя крэдыты і субсідыі. Але чаму тады бізнес масава збывае валюту а інвестараў шукаюць у Егіпце? Сёння разбіраемся ў гэтым разам з нашай госцей, эканамісткай Алісай Рыжыченко. Вітаю вас. Прывітанне. Калі ласка, будьце актыўнымі, пакідайце свае пытанні, каментары ў чаце пад нашым стрымам, калі для вас гэта бяспечна, а мы не будзем марнаваць часу. Паехалі. У гэтым блоку абмяркоўваем сам дакумент і вось гэтыя фантастычныя льготы, якія ён абяцае. Аліса, у гідзе па дзяржпатрымцы бізнесу літаральна на кожнай старонцы мільгаюць загалоўкі 0%, падатак на прыбытак 0, нерухомасць 0, зямля 0. Для каго на самой справе гэта свята, і каб трапіць у гэты рай, трэба мець праект ад 45 мільёнаў рублёў. Гэта значыць, для звычайнага прыватніка ўваход увогуле закрыты? Так, насамрэч вельмі цікавы дакумент, і там шмат чаго напісана, што сведчыць аб тым, што адбываецца ў нашай краіне зараз з інвестыцыямі і з тым, хто можа трапіць і падпісаць гэты інвестыцыйны дагавор, інвестыцыйны праект і гэтак далей. Перш за ўсё, так, гэта парог 45 мільёнаў рублёў, і гэта прыблізна 13 мільёнаў еўра. То бок для простага фермера ці пераважнай большасці сярэдняга беларускага прадпрымальніка, кампаній розных, гэта недасягляльная сума, і таму гэты дакумент, ён адрасаваны не колькі беларускаму бізнесу прыватнаму, а колькі, напрыклад, расійскім афіляваным структурам розным, кітайскаму капіталу, ну і насамрэч розным дзяржхолдынгам, якія самі для сябе афармляюць гэтыя інвестпраекты і самі для сябе напісалі, нарысавалі вось гэты цудоўны гід па інвестпраектам. То бок звычайны прыватнік не тое, што ён не можа трапіць на гэтае свята, ён туды не запрошаны, і больш таго, ён за гэта плаціць, за гэтае свята, таму што тыя падаткі, якія плоцяць наўпрост прыватны бізнес, ці прадпрымальнікі беларускія, ці бюджэтнікі, якія на агульных умовах плоцяць падаткі, яны плацяць за тое, каб гэтыя інвестпраекты існавалі вось у тых умовах, дзе ў них 0% падаткаў, 0% падаткаў на землю, 0% платы за аренду землі і гэтак далей. То бок насамрэч просты прадпрымальнік і прыватны бізнес, які працуе на агульных умовах, плаціць кошт за гэта цудоўнае свята для інвестпраектаў і тых, хто можа трапіць пад гэтыя умовы. Там ёсць такі пункт: стабілізацыйная агаворка. Дзяржава абяцае не павышаць падаткі 5 гадоў, калі ты падпішаш інвестдамову. Наколькі ўвогуле бізнес верыць такім абяцанням у краіне, дзе правіла гульні могуць змяніцца адным указам за адзін вечар? Па-першае, прысутнасць гэтай агаворкі, стабілізацыйнай агаворкі, гэта насамрэч прызнанне, што ўсё не так стабільна. І гэта стабілізацыйная агаворка, яна абмежавана толькі 5 гадамі ў дачыненні падаткаў, але тарыфы, стаўкі розныя, НДСы, ліцэнзіі і гэтак далей, гэта ўсё застаецца на тым узроўню, які ёсць, і гэта ўсё можа змяніцца літаральна за адзін вечар, калі Лукашенко падпіша нейкі указ. Напрыклад, як мы бачылі гэта ў дачыненні ПВТ, напрыклад, калі яны змянілі ўзровень падаткаў для ПВТ. Таму тут ніякай стабілізацыйнай агаворкі, ніякая гэта агаворка не дапаможа інвестару быць упэўненым, што правіла гульні будуць заставацца увесь
ўвесь час тымі, на якіх яны дамовіліся спачатку, падпісвае гэтую інвестдамову. Таму гэта насамрэч прызнанне, што нічога стабільнага ў гэтай сістэмы няма. Ясна. Яшчэ ў дакуменце згадваецца, буду трошкі біць гэтым дакументам, бо сапраўды 80 старонак і цікава. У гэтым жа дакуменце згадваецца мноства зон: СЭС, ПВТ, вялікі камень, ну і гэтак далей. Мы бачым лапікавую эканоміку такую, так? Тут плацяць падаткі, там не. Ці не забівае такая сістэма сумленную канкурэнцыю, калі выйграе не самы эфектыўна той, хто атрымаў льготны статус? Ну, насамрэч так, гэта, ведаеце, мы бачым тут размеркаванне бізнеса беларускага, і гэта фактычна класічная такая рэнтавая схема, рэнтавы капіталізм. Калі усякія умовы добрыя адыходзяць да тых, хто мае большую сувязь з праўладнымі структурамі, з міністэрствамі і гэтак далей. То есть блізасць да ўлады — гэта асноўны крытэрый, а не якасць прадукту, які вызначае, хто трапіць у гэтыя зоны розныя і хто будзе атрымліваць гэтыя льготныя умовы, льготны рэжым падаткаабкладання і існавання бізнесу. Ясна. Ну, абяцанне — гэта справа бясплатная, а вось сухія лічбы статыстыкі кажуць пра іншае. Пераходзім да грошай, якіх, здаецца, бізнесу вельмі не хапае. Абмяркоўваем навіну пра чысты продаж валюты. І, Аліса, сенсацыя красавіка. Фізічныя асобы і кампаніі прадалі валюты амаль на 570 мільёнаў долараў больш, чым купілі. Улады кажуць, беларусы вераць у рубель. А што скажаце вы? Гэта прыкмета здароўя, ці ў бізнесу проста скончыліся абаротныя сродкі на падаткі і зарплаты? Я б гэта, ведаеце, назвала прымусовай ліквідацыяй валютных запасаў. Вось так бы назвала гэты цуд, які, па слову чыноўнікаў, з'яўляецца нейкім добрым бачаннем і добрым стаўленнем беларусаў да беларускага рубля, але насамрэч ніякага даверу да сістэмы, да беларускага рубля няма. Тут ёсць некалькі фактараў. Перш за ўсё, гэта насамрэч ліквідацыя запасаў, калі табе не хапае ні на жыццё, ні на тое, каб плаціць заробкі, ні на тое, каб плаціць НДС, калі мы гаворым пра юрыдычныя асобы. Калі мы гаворым пра фізічных асоб, яны, ведаеце, беларусы вельмі часта робяць памылкі, калі яны бачаць нейкія тэндэнцыі, якія з'яўляюцца краткасрочнымі тэндэнцыямі, кароткатэрміновымі на рынкі валют. І яны з-за страха ідуць, мяняюць гэтыя даляры, таму што зараз яны бачаць, што долар неяк танней становіцца, таму што розныя падзеі адбываюцца ў свеце, у тым ліку тое, што адбываецца з энергетычным крызісам, так? І ўсё гэта трошки пужае беларусаў, таму што яны не разумеюць, што будзе далей адбывацца. Насамрэч, можа адбывацца адваротныя рэчы. Напрыклад, калі мы бачым эканамічны крызіс, які пачынаецца з энергетычнага крызісу, то гэта ўсё прыводзіць да росту інфляцыі, да павышэння коштаў на ўсе тавары, асабіста на харчовыя тавары. І тады, напрыклад, у той жа Амерыкі, у Злучаных Штатах Амерыкі павышаецца ставка, якая прыводзіць да таго, што інвестары абіраюць больш абіраюць як інструмент для інвестыцый, гэта дзяржаўныя аблігацыі, дзяржаўныя ценныя каштоўныя паперы Злучаных Штатаў Амерыкі. І гэта робіць больш крапчэй, больш моцней долар.
І то бок зараз мы можем праз там 2-3 месяцы назіраць, што долар будзе узмацняцца, а не наадварот. Але зараз бачыць вот гэты, ведаеце, кароткатэрміновая падзея здарылась, Расія пачала атрымліваць больш грошай за нафту, расійскі рубль трошки укрепіўся за кошт гэтага. У Беларусі таксама адбываецца тое ж самае, што адбываецца у Расіі і гэтак далей. І гэтыя торговыя войны, торговыя пошліны, якія уводзіць Дональд Трамп, гэта ўсё паўплывае на то, што кароткатэрмінова мы бачым, што даляр крышачку танней становіцца чым раней. І таму беларусы, тыя, якія маюць нейкія запасы ў валюце, і ў якіх не стане пытання за які кошт жыць, за які кошт купляць ежу там і гэтак далей, яны наўпрост баяцца, што іх запасы стануць танней, менш, і таму яны ідуць і мяняюць гэтыя грошы. Але гэта не асноўная маса. Асноўная маса людзей, якая здае гэтыя даляры, гэта людзі, якім не хапае на жыццё, і яны вымушаны здаваць даляры, каб наўпрост жыць, ці там яны пакупаюць нейкую нерухомасць за беларускія рублі і гэтак далей. То бок яны зараз не бачаць, што долар можа быць тым інструментам, як раней, які стабільна захоўвал ваши зберажэнні і гэтак далей. Таму то, што мы зараз назіраем, гэта прымусовая ліквідацыя гэтых валютных запасаў, а не тое, што беларусы пабачылі і што дзяржаўным інстытутам ці банкаўскай сферы можна давяраць у Беларусі. Тады б мы пабачылі іншую статыстыку, мы пабачылі, напрыклад, вельмі моцны ўзрост розных укладаў у беларускіх рублях і гэтак далей, але мы гэтага не назіраем. Таму гэта не сведчыць аб тым, што беларусы давяраюць фінансавым інстытутам дзяржаўнаму тым ліку. Дзякуй. Таксама ў ЕДзе прапануюцца крэдыты па 6-7% гадавых на тэхналагічную самадастатковасць. Калі крэдыты такія даступныя і танныя, чаму прадпрыемствы не бяруць іх, а вымушаныя распрадаваць свае валютныя запасы? Перш за ўсё, мы павінны разумець, і людзі разумеюць гэта, калі яны цікавяцца гэтым інструментам, танным крэдытам, яны бачаць, што стаўка 6% гэта толькі на ільготны перыяд, які ідзе там 6 гадоў ці 5 гадоў, а потым ідзе ўжо ставка рэфінансавання плюс 3% пункта. То бок гэта прыблізна 14-15% крэдыт. І гэта ўжо зусім іншыя рэчы. Гэта не вельмі выгадна для бізнеса пад такі працэнт браць крэдыт. Таксама гэта ўсё датычыцца толькі тых, хто трапляе ў гэту рэгіянальную ініцыятыву, так? Той бізнес, які датычыцца да гэтай рэгіянальнай ініцыятывы. Але мы таксама вяртаемся да гэтага гіда і да тых умоў, хто можа трапіць вось у гэту рэгіянальную ініцыятыву. То бок зараз у нас робіцца ўсё, каб нейкі бізнес, які неяк афіляваны з праўладнымі структурамі і датычыцца сваякоў, друзей улады, тыя могуць трапляць куды заўгодна, атрымліваць безадсоткавыя крэдыты і гэтак далей. Але наўпрост фермер, ці прадпрымальнік, ці сярэдні малы бізнес Беларусі прыватны, яны не могуць трапіць у гэтую вот структуру, таму што гэта ўсё узгадняецца міністэрствам эканомікі, профільнымі міністэрствамі, і гэта вельмі цяжка, каб табе далучылі да вот гэтых ініцыятыў, праектаў, праграм і гэтак далей, каб табе ўключылі ў гэтыя спісы. І плюс тут пытанне якога абсталявання, таму што абсталяванне тое, якое патрэбна бізнесу, гэта хутчэй за ўсё абсталяванне, на які зараз уведзены санкцыі. То бок навошта нам крэдыт,
калі мы не можем купіць гэтае абсталяванне. Калі гаворка ідзе пра нейкае абсталяванне з кітайскага рынку, так, там кітайскага прадпрыемства, ну тут іншыя рэчы, ці адаптавана тое ці іное прадпрыемства пад гэтыя механізмы, пад гэтае абсталяванне, якое ідзе з Кітаем. Таму што тое, што раньше будавалася ў Беларусі, тыя прадпрыемствы, яны ўсе будавались, і яны ўсе адаптаваны да працы з тэхналогіямі і абсталяваннем, якое прывозілася з еўразвязу. Ясна. Ну вось пра тэхналагічную самадастатковасць. Вось банк развіцця, наколькі я панимаю, дае грошы на роботаў і беспілотнікаў, так? Вось. І такім чынам мы ж сапраўды ствараем уласны хай-тэк, ці гэта проста спосаб заліць бюджэтнымі грашыма імпартазамяшчэнне з кітайскіх дэталяў? Вось вы уже пра гэта пачалі казаць немножко. Ну. Слухайце, ну, гэта вельмі цікава, таму што тое, што прапануецца, вот гэты інавацыйны фонд прапануе гранты ад $25 000 до $100 000, калі я не памыляюсь. Што такое $1000 на R&D, то есть на Research and Development. То бок гэтыя грошы нішто для кожнага стартапа, які датычыцца нейкіх тэхналогій. Мы таксама можам паглядзець на тое, што адбываецца ў нашай краіне, як размяркоўваецца дзяржаўны бюджэт на кожны год, і калі там каля $240 мільёнаў ідзе на навуковыя і тэхналагічныя распрацоўкі. Гэта ну, просто нішто. Мы можем узяць любую краіну еўразвязу, ці, напрыклад, Ізраіль тот же, які траціць каля $2 мільярдаў штогод на тэхналогіі і на развіццё тэхналагічнае. Але калі мы гаворым пра 250 мільярдаў, ну, вот, просты прыклад. Калі быў ковід, вось гэтая прышчэпка вакцына Джонсон ці нейкая іншая, каб яе распрацаваць, было выделена таксама каля $2 мільярдаў. Гэта адна прышчэпка. А якіх тэхналогіях можа ісці рэч, калі мы гаворым, што ў нас з дзяржбюджэта штогод выдзяляецца менш за 250 мільёнаў. І таксама пра гэтыя крэдыты. $25-100 тысяч гэта нішто, каб стварыць нешта, каб нейкія тэхналагічныя інавацыі увадзіць у прадпрыемствах, у вытворчасці і гэтак далей. Тым больш, што з 2020 года вот, у нас фактычна разбураны навуковы патэнцыял пры БДУ ці пры БНТУ, і то бок куды гэтыя грошы накіроўваць, на якія распрацоўкі, хто будзе распрацоўваць. Наколькі я ведаю, Акадэмія навук за паследні час распрацавала толькі некалькі гэтых сонечных батарэй, якія стаяць на крышы, на даху гэтай же навуковай акадэміі, і няма больш грошай, каб далей нешта распрацоўваць у гэтым накірунку. Ну, вось гэта, як вы сказалі, тэхналагічная самадастатковасць, ну вось такая у нас самадастатковасць. Няма ніводнага стымула для таго, каб прадпрыемства прамысловыя таксама інвеставалі грошы у навукоўцаў, у тэхналогіі, які датычацца іх прадпрыемстваў, тэхналогіі іх прадпрыемстваў. Няма ніякай зацікаўленасці, ніякіх законапраектаў, якія гавораць аб тым, што, напрыклад, там 5% ад абаротных сродкаў ці 5% ад прыбыткаў прадпрыемства павінна траціць ці інвеставаць у тэхналогіі, ці ў навуку, якой датычыцца гэтага накірунка. Як гэта зроблена ў розных краінах, каб стымуляваць інвестыцыі ў тэхналогіі. Тое, што зараз прапануецца, ну гэта нейкія абхадныя пуці, якія назавуць як тэхналагічная самадастатковасць, але на што яны будуць выдзелены гэтыя сродкі, невядома.
Ну ясна, але калі грошай не хапае, на дапамогу могуць прыйсці сябры. Праўда, сябры лукашэнкаўскай Беларусі сёння знаходзяцца ўсё далей і далей. Абмяркоўваем візіт прэзідэнта Егіпта і пошук інвестыцый у Афрыцы. Міністр Чабатар заяўляе, што мы адкрытыя для егіпецкіх інвестараў. У вялікім камяні ім абяцаюць 0% ПДФ да 2062 года. Як вы думаеце, чаму мы шукаем капіталу ў Каіры, а не ствараем ўсё ж такі умовы, каб з краіны не ўцякаў уласны бізнес? Ну, гэта пытанне такое, ведаеце, калі мы ствараем умовы для развіцця уласнага бізнеса ўнутры краіны, тады мы спрыяем фінансавай незалежнасці людзей, гэтага прыватнага бізнеса і гэтак далей. А для нашых уладаў, для рэжыма Лукашэнкі гэта роўна смерці, таму што незалежны бізнес, незалежныя людзі фінансава гэта тыя, хто ў 2020 годзе прагаласаваў супраць Лукашэнкі. І вот насамрэч менавіта прыватны бізнес дапамагаў беларусам і ствараў розныя ініцыятывы, калі быў ковід. Менавіта прыватны бізнес дапамагаў пратэстоўцам. Менавіта прыватны бізнес разумеў, што адбываецца, што тое, як працуе эканоміка ў краіне, у Беларусі, гэта не шлях развіцця. Гэта шлях наадварот, не наперад, а ўзад. Але ў нас такога няма слова ў беларускай мове, але насамрэч гэта не пра развіццё. І таму, калі ўлады будуць прымаць нейкія меры, каб ствараць умовы для развіцця бізнеса ўнутры краіны, гэта прыведзе да таго, што бізнес будзе развівацца і будзе разумець, што добра, мы вось тут развіваемся, робім 2-3 крокі у накірунку развіцця, але нам таксама вось тут рэпрэсіі, вось тут нейкія абмежаванні, вось тут мы павінны заплаціць камусьці, каб нешта атрымаць, нейкі дазвол, нейкую ліцэнзію і гэтак далей. Вось так усё працуе ў Беларусі. І гэта у апределенную кропку пункце стварае умовы, калі бізнес разумее, не, так не павінна працаваць, мы фінансава незалежныя, таму мы будзем супраць той улады, якая стварае для нас гэтае абмежаванне. Калі улада звяртаецца да сваіх сяброў з Афрыкі ці з Егіпта, гэта сябры, якія падтрымліваюць такія вось аўтарытарныя рэжымы уладаў у гэтых краінах. То бок яны працуюць па тым же правілам гульні. У іх адбываецца ў краіне насамрэч тое, што і адбываецца ў Беларусі. То бок бізнес, вялікі бізнес, крупны бізнес, прыватны гэта бізнес, які афіляваны з уладамі, з іх сваякамі і гэтак далей. Таму яны звяртаюцца да тых краін, якія працуюць па тым же правілам гульні, як і сам Лукашенко і яго сваякі. Таму менавіта гэтым краінам прапануюць вот нейкія умовы, цікавыя рэгіёны, таму што, напрыклад, які бізнес, які інвестор з еўрапейскага звязу, напрыклад, ці Запада, там, США, пойдзе працаваць у южна-ўсходных рэгіёнах. То бок вот тыя раёны Магілёўскай вобласці, які знаходзяцца на мяжы там з Украінай, з Расіі, напрыклад, хто пойдзе туды інвеставаць у нейкія праекты, ствараць умовы для таго, каб іх бізнес там працаваў, калі там першае гэта рэгіёны, з якіх з'язджаюць людзі. Это насамрэч рэгіён, з якога больш усяго ушло людзей, то бок няма працоўных рук, няма людзей, складанасці з лагістыкай, улічваючы сітуацыю вайны паміж Украінай і Расіяй, незразумелае становішча, як будзе прымаць ці не будзе прымаць удзел Беларусь у гэтым усім, таму што гэта было ўжо ў 22-м годзе, калі пагаршаецца сітуацыя, эканамічнае становішча, не будзе гэта нейкім стымулам для Лукашэнкі ўступіць у гэтую вайну. То бок ніводны інвестор, нармальны інвестор, які разумее і пералічвае розныя рызыкі свайго бізнеса, ён не пойдзе на гэтых умовах, даже калі там будзе 0% падатку. Таму вось прапануецца краінам краінам Афрыкі ці
таму ж Егіпту і гэтак далей. Ну я бачу гэту сітуацыю менавіта так. То бок чым далей нашыя сябры, тым у прынцыпе лепей для Лукашэнкі. Магчыма, не ўсё зразумеюць. Егіпецкіх бізнесменаў прывабліваюць льготамі ў рэгіёнах, дзе нават вось мытныя пошліны 0%. І гэта ўсё ж такі сапраўды рэальны разлік, ці гэта ўсё ж такі такая прыгожая карцінка для кіраўніка Егіпта? Ну, слухайте, рэальная карціна ці нерэальная, мы ніколі не даведаемся, таму што было ж уже з Йеменам гэтай гісторыі ці з Аманам, не памятаю, з Аманам. Калі яны прыехалі, нешта там 1,5 мільярда ўклалі ў нейкі імпартазамяшальны праект, падпісалі. Але што гэта за праекты? Ці цікавы гэты праект? Вось мне цікава, то бок прыедуць інвестары так з Егіпта і укладуцца ў умоўны там крышаў, напрыклад, так? Навошта гэта? Так, напрыклад. Так вось, навошта? У мяне таксама пытанне, навошта? Што гэта за праекты? Пакуль што гэта выглядае як нейкі офшор, праз які могуць ісці нейкія грошы егіпецкіх інвестараў, яны не будуць плаціць падаткі, ніякіх умоў у гэтых прапановах няма па тым, колькі людзей павінна працаваць на гэтых інвестпраектах, якія падаткі яны будуць плаціць, ці нейкія сацыяльныя выгады для гэтага рэгіёна ствараць. Ну, не ведаю. Ну, насамрэч, простыя умовы, там, стварыць нейкую дзіцячую пляцоўку, гэта, там, ублізі ў гэтым рэгіёне, і гэтак далей. То бок зараз гэта выглядае як нейкі офшор, праз які будуць ісці без падаткаў грошы егіпецкіх інвестараў, і менавіта можна казаць, што Лукашенко ці нейкія іншыя чыноўнікі будуць атрымліваць хабары за тое, што яны прыгласілі, а потым прапанавалі такія умовы, то бок нам таксама заплаціце за гэта, што мы вам прапанавалі тут. Таму пакуль што гэта выглядае менавіта так. Калі б гэта былі нейкія інвестпраекты, у якім маглі таксама прымаць удзел і бізнес, які працуе ўнутры краіны, які не афіліяваныя з уладамі, ці, напрыклад, запыталіся б у жыхароў гэтага Крычава, што ім патрэбна, правялі нейкае даследаванне, што эканамічна выгадна будаваць у гэтым рэгіёне. Таму што пра Крычав мы ведаем, што там нейкія цэментныя заводы, да, ці што там пабудавалі, якія не працуюць, якія ствараюць толькі ўбыткі, і дзяржава субсідуе гэта кожны год з дзяржаўнага бюджэту, то бок тыя, хто плоціць падаткі, ходзіць кожны дзень у магазины, плоціць НДС, покупае тыя і іншыя тавары, яны за ўсё за гэта плоцяць. Вось я хацела запытацца, што вось у гідзе апісаны гэты механізм, да, дзяржаўнага заказу для інвестараў, так, і па сутнасці гэта, ну, нібыта гарантыя, так, што дзяржава ўсё купіць, а ці не з'яўляецца гэта вось нейкай нават пасткай, інвестар будзе, ну, будуе завод пад дзяржзаказ, а потым бюджэт, напрыклад, пусцее, і плаціць яму становіцца ўжо нечым. Ну, гэта менавіта так, перш за ўсё, таму што тое, што зараз патрэбна дзяржаве, ну, напрыклад, можам паразмаўляць тут, падумаць пра тое, што яны збіраюцца нешта будаваць для ВПК расійскага. Напрыклад, нейкае прадпрыемства, якое будзе збіраць дроны нейкія ці нешта яшчэ. Вось яны пабудуюць гэта прадпрыемства. Прадаваць гэты тавар, покупаць, вернее, гэты тавар будзе дзяржава наша, па тым коштам, які яна сама будзе прапанаваць. То бок, раз такія умовы, што гэта робіцца под дзяржзаказ, тады і зразумела, што калі дзяржава будзе адмаўляцца ад гэтага дзяржзаказу, то тады ў прадпрыемства не будзе ніякага іншага выхаду, каб зніжаць кошты,
каб усё ж дзяржава купіла гэты тавар. І тут пытанне, хто усталёўвае гэтыя правілы гульні, гэтыя кошты, і куды потым пойдзе тое, што будзе вырабляцца на гэтым прадпрыемстве. Калі гэта, напрыклад, нейкія там дроны, якія будуць перапрадавацца потым Расіі, якія будуць потым выкарыстоўвацца супраць Украіны, ну тады тут зразумела, што толькі нейкі егіпецкі інвестар пойдзе на гэта, таму што іншы інвестар з захаду ён ніколі не пойдзе, таму што ён адразу трапіць пад санкцыйны спіс, то бок пад санкцыі еўразвязу. Таму тут шмат пытанняў да таго, што будзе будавацца, на якіх умовах, і насамрэч гэта такі, то бок дзяржава стварыла для сябе нейкую схему, якая выгадна ёй, і знайшла інвестараў, ці пытаецца знайсці гэтых інвестараў, якія таксама пагадзяцца на гэтыя умовы, для якіх не будзе ніякіх там рэчаў запэцкаць свае ручкі у вайне і гэтак далей, плаціць хабары, але нешта атрымліваць з гэтага. І гэта не адзіная схема, цікавая схема, якую прыдумляе наша дзяржава. Дзяржава, улады Беларусі знайшлі новы спосаб сабраць грошы ў доўгую. І дапамагаюць ім у гэтым самі беларусы. Ужо 80 тысяч чалавек уступілі ў праграму назапашвальнай пенсіі. У той жа час дзяржава абяцае інвестарам бюджэтныя трансферты да 35% ад сумы выдаткаў. Ці няма рызыкі, што пенсійныя назапашванні грамадзян пойдуць на пакрыццё вось тых самых шчодрых абяцанняў бізнесу? Тут не тое слово, што няма рызыку. Тут ёсць рызыкі, і насамрэч гэта так і будзе адбывацца, але калі мы гаворым пра накапляльную гэтую сістэму пенсійную, як яна працуе ў еўрапейскім звязі, ў іншых краінах, тады людзі самі могуць абіраць ці фонды, якія займаюцца на прафесійным узроўні інвеставаннем гэтых грошай. Ці людзі самі могуць абіраць тыя прадпрыемствы, у якія яны могуць інвеставаць. На сённяшні дзень кожны інвестпраект, які прапанавала дзяржава, каб стварыць нейкае імпартазамяшэнне, тэхналагічны цуд і гэтак далей, гэта ўсё былі прадпрыемствы, якія потом аказались убытачнымі, з якіх дзяржава не тое, што не паімела ніякіх падаткаў. Дзяржава толькі падтрымлівала гэтыя прадпрыемства кожны год, выдавае нейкія субсідыі ці крэдыты пад дзяржгаранты, пад нізкі адсотак і гэтак далей. То бок зараз пенсіянерам беларускім прапануюць, акрамя базавай пенсіі, укладаць грошы ў дзяржаўныя структуры типа Стравіты і Беларусьбанк, так, я разумею, ці хто там яшчэ аказвае гэтыя паслугі накапляльнай сістэмы пра страхавыя інстытуцыі розныя. Укладаць грошы, якія будуць потым інвеставацца ў інвестпраекты, якія інвестпраектамі з'яўляюцца толькі на паперы, таму што ніякіх ні даследаванняў, ні праектаў, наколькі гэта будзе патрабавана на вонкавым рынке, на ўнутраным рынку Беларусі і гэтак далей. То бок зараз гэтыя грошы будуць перанапраўляцца туды, і што потым будзе зарабляцца. То бок калі гэта стратнае прадпрыемства, гэты тэхналагічны стартап ці нешта яшчэ, калі ён зробіцца стратным, тады што адбудзецца тады? Тады гэтыя страты будуць сацыялізаваны. То бок, вы насамрэч самі пайшлі, аднеслі свае грошы, гэта не было прымусова, гэта было ўсё добравольна, таму вось ваши грошы зніклі. Хто будзе адказваць за гэта? Ніхто. Зараз няма ніякіх інструментаў, каб на гэта адказаць і каб вярнуць грошы беларусам. Вы б не раілі беларусам удзельнічаць у такіх праграмах сёння? Нет, на сённяшні дзень нет, таму што даже калі мы адыходзім ад таго, што Стравіта гэта дзяржаўны інстытут страхавы, даже калі б было створана нейкая чарга гэтых інстытуцый прыватных,
то у Беларусі ўнутры краіны пакуль што няма інструментаў, каб інвеставаць на прафесійным узроўні у тыя інструменты, які насамрэч могуць павялічваць гэтыя грошы і каб інвестыцыі працавалі. У нас няма ніякага фондавага рынку, у нас няма выхаду да інвестыцыйных інструментаў, якія працуюць у Еўразвязі, у Злучаных Штатах Амерыкі, па ўсім свеце. У нас няма да іх доступу, і таму я бы не прапанавала гэта рабіць беларусам зараз. У нас есть пытанне з чату, якое доўга ўжо сябе чакае. Уладзімірович піша: вітаю вас, спадар Уладзімірович. Не ведаю, хто вы, але піша чалавек: я, як цяперашні міністр эканомікі, чабатар. Я ўвогуле нічога не разумею, што адбываецца зараз у ёй. Скажыце, Аліса, якая працэнтная верагоднасць чарговай дэвальвацыі сёлета? Зробім такую паузу, адыдзем ад нашай асноўнай тэмы. Усё ж такі людзей цікавіць шмат розных пытанняў. Так. Я ўжо трошки адказала на гэтае пытанне ў спачатку нашага эфіра, калі я казала, што энергетычны крызіс можа мець наступствы для ўсяго свету, у тым ліку і на валюту. І якім образам? То бок, калі мы гаворым пра энергетычны крызіс, з аднаго боку, ён можа вельмі моцна паўплываць на эканоміку Еўразвязу, таму што яны вельмі залежныя ад энергарэсурсаў, такіх як нафта і газ. І гэта можа паўплываць на тое, што будзе адбывацца рэцэсія і будуць расці кошты. Тады Еўрапейскі звяз, як і Злучаныя Штаты, будуць падымаць стаўку рэфінансавання, ключавую стаўку і гэтак далей. Яна па-рознаму называецца ў розных краінах. І гэта робіць больш выгаднымі дзяржаўныя аблігацыі і каштовыя паперы. І таму інвеставаць у гэтыя паперы будзе больш выгадна, чым у нешта іншае. Зараз, напрыклад, адбываецца тое, што інвесткапітал уходзіць з даляраў ці з каштоўных папер Злучаных Штатаў Амерыкі, таму што адбываецца вось гэтая нестабільная сітуацыя у той палітыцы, якую вядзе Дональд Трамп. То бок ён усталёўвае нейкія там тарыфы гандлёвыя і гэтак далей, і нічога не зразумела, што будзе адбывацца. Але калі энергетычны крызіс будзе паўплываць на тое, што будуць расці кошты, будзе павялічвацца інфляцыя ў свеце, у першую чаргу на харчовыя тавары, гэта будзе прыводзіць да павелічэння ставак, і гэта будзе ўзмацняць і долар, і таксама еўра. Вось. І таму мы можам пабачыць, калі будзе ўзмацняцца долар, напрыклад, мы будзем бачыць гэта і таксама ўнутры нашай краіны. І тут вось пытанне, наколькі тых же золатавалютных рэзерваў, палітычнай волі тут неправільна гаварыць, таму што насамрэч золатавалютныя рэзервы яны створаны для таго, каб пагажаць вонкавыя пазыкі і у тым ліку падтрымліваць нацыянальную валюту. І колькі патрэбна будзе гэтых золатавалютных рэзерваў, каб падтрымліваць беларускі рубель на тым узроўні, які зараз ёсць у параўнанні з доларам. Шмат чаго будзе залежаць таксама ад таго, што адбываецца ў Расіі. Зараз у Расіі таксама вельмі шмат праблем у эканоміцы. Там у рэгіёнах больш за 50% інфраструктурных аб'ектаў яны патрабуюць грошы, таму што там усё ўжо развалілася. Бюджэтнікі не атрымліваюць зарплату там з январа ці з февраля, з лютага. То бок гэта ўсё будзе только нарошчвацца, таму што тых грошай, якія яны зараз атрымліваюць ад таго, што нафта стала даражэй, чым раней, гэтага не хопіць. Зараз у Расіі дэфіцыт дзяржаўнага бюджэту, ён ужо больш, чым было запланавана на весь год. То бок за першы квартал ён перарос гэтую лічбу, якая была запланавана на весь год. І гэта ўсё таксама будзе адбывацца на тым, што адбываецца ў Беларусі і канкрэтна з беларускім рублём, таму што калі будзе інфляцыя, гэта будзе ўсё паўплываць на курс беларускага рубля.
Вось таму у працэнтах адсотках я не буду нічога казаць, таму што мы жывем зараз у вельмі нестабільны час. Мы не ведаем і не разумеем, як будуць адбывацца нейкія геапалітычныя падзеі, што будзе адбывацца з вайной на бліжнім усходзе, в Украіне і так далей. І таму гэтыя ўсе фактары, то бок нельзя нейкія адсоткі разлічваць, калі ты улічваеш толькі эканамічны фактор, таму што зараз гэта ўсё працуе па-іншаму. Зараз геапалітычны фактор, ён на першым ідзе наперад. І таму гэта таксама нужно улічваць, але тут мы не можем прадказаць, таму што, на жаль, я не таролог, не гадалка, я не ведаю, што будзе адбывацца, як будуць паводзіць сябе палітыкі розных краін, ці будуць нейкія яшчэ таксама канфлікты ваенныя узброеныя, таму што я бачу, што гэта тэндэнцыя нарошчваецца ў розных краінах, ёсць розныя канфлікты, і яны не скончваюцца, яны заміраюць на нейкі час, а потым з'яўляюцца зноў, і гэта ўсё будзе паўплываць на тое, што будзе адбывацца з валютамі розных краін, і таксама тое, што будзе адбывацца з беларускім рублём. Дзякую вам вялікі. На жаль, час наш ужо скончаны. Сёння мы разбіралі, чаму беларускі інвестыцыйны рай на паперы так моцна адрозніваецца ад рэчаіснасці, у якой бізнес дае апошнюю валюту. У гасцях Еўрарадыё была эканамістка Алісы Рыжычэнка. Дзякую вам, што знайшлі час. А для вас са студыі Еўрарадыё працавала Марыся Вайтовіч. Заставайцеся на нашых хвалях.